Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, паважаныя бацькі і хросныя. Мы ведаем, што пастырскі год у Беларусі 2021 мы перажываем як год прысвечаны касцёлу. Касцёл – сакрамент паўсюднага збаўлення. Вось так, пад такім дэвізам мы перажываем гэты пастырскі год. І сённяшняе Евангелие якраз нам прыпамінае той момент, калі Езус, паклікаўшы 12 апосталаў, пачаў высылаць іх падвое і даў ім уладу на зямлі. І вось эту уладу апостальскую касцёл пераняў з пакалення ў пакаленне, і гэтай уладай распараджаецца па сённяшні дзень. Я хацеў бы, каб мы паглыблялі нашае разуменне касцёла, і таму буду вам зачытваць некаторыя моманты з дакумента Другога Ватыканскага сабору пра касцёл Божы, Люмен Генціум, які нам прыпамінае вось далейшую сукцэсію, это значыць працяг апостальскай улады. Каб вы разумелі, што каталіцкі касцёл – это апостальскі касцёл. І чытаем у дакуменце. Божая місія, якую Христус даручыў апосталам, будзе працягвацца да канца векоў, да суднага дня. Тое, што Езус перадаў уладу апосталам ужо больш 5000 гадоў назад, яна будзе трываць да канца векоў. Паколькі Евангелие, якое яны павінны перадаваць ва ўсе часы, з'яўляецца для касцёла крыніцай жыцця ягонага. Евангелие – это крыніца жыцця касцёла. Пакуль касцёл існуе, до той поры ён прапаведуе Евангелие. Это миссию, которую касцёл атрымаў ад Христа. Таму у іерархічна арганізаванай супольнасці апосталы паклапаціліся пра ўстанаўленне сваіх наступнікаў. Бо вядома, што апосталы былі людзі, яны не былі анёламі. Яны старэлі, яны таксама паміралі. Але ўлада павінна да канца векоў, так Езус сказаў. То апосталы клапаціліся, каб устанавіць сваіх наступнікаў. Яны не толькі мелі ў сваім служэнні розных памочнікаў, мы чытаем аб гэтым у Святым Пісанні, але каб даручаная імі місія працягвалася пасля іх смерці, перадалі сваім непасрэдным супрацоўнікам, як у запавеце, абавязак ажыццяўляць і ўмацоўваць распачатую імі справу. Апосталы выбіралі сабе вучняў і перадавалі гэту ўладу далей, даручаючы ім клопат пра ўвесь статак, у якім Святы Дух пастанавіў іх пасвіць Божы касцёл. Чытаем аб гэтым у дзеях апосталаў у 20 главе. Так яны ўстанавілі мужоў, а потым распарадзіліся, каб пасля іхняй смерці іншыя выпрабаваныя мужы прынялі іх служэнне. Сярод розных паслугаў, якія са старажытных часоў выконваюцца ў Божым касцёле, асаблівае месца, як сведчыць традыцыя, займае абавязак тых, хто ўстаноўлены на біскупскае служэнне, якое, дзякуючы сукцэсіі, працягваецца ад самага пачатку і мае свае парасткі апостальскага насення. Таму мы біскупаў называем преемнікамі апосталаў. Эта ўлада апостальская перадаецца з пакалення ў пакаленне у паслузе біскупа. Такім чынам, біскупы разам са сваімі памочнікамі, прэзбітарамі і д'яканамі, прэзбітар – это ад лацінскай мовы, прэзбітерос – это святары і д'яканы, прынялі служэнне ў супольнасці, становячыся намеснікамі Бога на чале статку, пастырамі якога з'яўляюцца як настаўнікі вучэння, святары сакральнага культу, слугі кіравання. Вы знаете, это все у касцёле мудра функцыяніруе уже столькі часу. І мы павінны гэта разумець, што мы з'яўляемся
сапраўды апостольскім касцёлам. Каталіцкі касцёл – это апостольскі касцёл. Сукцэсія – гэта значыць непарыўнасць місіі, которую апостолы атрымалі ад Езуса. Касцёл падзелены, касцёл перажываў розныя крызісы, касцёл перажываў пераследы, але улада з пакалення ў пакаленне ад самога Хрыста перадаецца па сённяшні дзень. І кожны біскуп з'яўляецца прыемнікам апостола, і гэта ўлада ключэй перададзена Петру, да, яна перадаецца з пакалення ў пакаленне. Это вельмі важна разумець, да, хто мы і у якім касцёле іерархічным мы перажываем нашыя адносіны з Господом. Это жывы арганізм. Это жывы арганізм, да. Іерархія касцёла вельмі важна. Як абавязак асаблівым чынам даручаны Петру, першаму з апостолаў, памятаеце, да? Езус перадае Петру апостолу ключы: ты, Пётр, ты скала, на гэтай скале я пабудую касцёл, да? Пастаянна працягваецца і павінен перадаваць яго наступнікам. Так непарыўна працягваецца ў касцёле абавязак апостолаў пасвіць касцёл, які павінен няспынна выконвацца пасвечанымі ў біскупскі стан мужамі. Таму Святы Сабор навучае, это вельмі важна, што біскупы, увага, мы, хрысціяне, павінны это разумець, што біскупы з Божага устанаўлення сталі наступнікамі апостолаў. Это не просто традиция касцёла, это не просто, знаете, демократичный выбор. Не. Уладу, которую маюць біскупы ў касцёле, яны атрымалі ад самога Хрыста праз апостольскую сукцэсію. Як пастары касцёла. Хто іх слухае, слухае Хрыста. Хто пагарджае імі, пагарджае Христом і тым, хто паслаў Христа. Так Езус сказаў апостолам, читаем это в Евангелии, наприклад, Святого Луки, 10 главе. Хто вас слухає, мене слухає. Хто вами погарджає, мною погарджає. Тому ми, як християни, католики, повинні розуміти, хто не послухняний біскупу, хто критикує біскупське служення, хто не шанує ієрархії костела, ображає самого Христа. Это не человечая влада. Еще раз повторяю, это не демократичный выбор. Гэтую ласку біскупы, преемники апостолов, атрымалі ад самого Езуса. Так у особе біскупаў, якім дапамагаюць прэзбітары, святары, прысутнічае сярод вернікаў сам Христос, найвышэйшы святар. Седзячы праваруч Айца ў небе, ён адначасова знаходзіцца на сходзе са сваімі біскупамі і праз пасрэдніцтва ў першую чаргу іх выключнага служэння абвяшчае Божае Слово усім народам, а вернікам удзяляе сакрамэнты веры. Ведаеце, асабліва вот гэты момант такой прыгожай апостольскай сукцэсіі і паўсюднасці касцёла мы можам наблюдаць, калі у Ватыкане з'язджаюцца біскупы з усіх краін свету. З усіх краін свету. З усіх кантынентаў. Біскупы той самай веры, таго самага духа, той самай улады, атрыманай ад Хрыста. І калі вы нават з глыбокага католікі паедзеце там у Амерыку ці ў Францыю, будете на лоне католицкого костела, вы бачите такого самого біскупа, так выглядае, и так само проповедуе Евангелие. Да? И это так само ваш пастор на той час, когда вы находитесь в той краине. Костел это семья, это организм живый. И повсюдный костел, католикос, это повсюдный костел. Як же пригожа это звучить, не? Тому для выканання вялікага абавязку Христос узбагаціў апосталам спецыяльным пасланнем Духа Святога, які зышоў на іх падчас Пяцідзесятніцы, і яны перадалі сваім памочнікам праз ускладанне рук гэты духоўны дар, які перадаецца па сённяшні дзень у біскупскім пасвячэнні. Святы Сабор павучае, што праз біскупскае пасвячэнне удзяляецца паўната сакраменту пасвячэння, якое
у літургічнай традыцыі Касцёла і ў выказваннях святых айцоў называецца найвышэйшым святарствам ці паўнатой святарскага служэння. Таму, мае дарагія, біскупскае пасвячэнне разам з абавязкам асвячэння прыносіць абавязак навучання і кіравання Божым народам. Это толькі частка дакументу, якой я прачытваю, каб мы разумелі, хто такія біскупы ў Касцёле, хто такія святары. Это, мои дорогие, еще раз повторю, это не просто некая такі выбор людскі, да, што мы тут кандыдата сабе выбралі, асвяцілі, Касцёл правярае гэта вельмі сур'ёзна, Касцёл дапускае кандыдатаў адпаведнай кваліфікацыі, Касцёл пільнуе, каб святары і біскупы выконвалі абвяшчэнне Евангелія згодна з навучаннем Хрыста. У Касцёле ёсць вялікая дысцыпліна, сур'ёзная дысцыпліна. Калі яна не захоўваецца, эта дысцыпліна, калі мы пачынаем, мы, святары, альбо біскупы нават, адкланяюцца ад паслухмянасці Господу, да, і к святому Касцёлу, то іх чакаюць санкцыі ў Касцёле. Это ўсё вельмі сур'ёзна. Касцёл дысцыплінаваны. Я думаю, што на сённяшні дзень, Господь свидетель, на сённяшні дзень, я адважуся так сказаць, іерархічны, такі іерархічны ўстрой Касцёла каталіцкага найбольш, мне так здаецца, да, дысцыплінаваны ў свеце. Таму што канкрэтна это пільнуецца. Ёсць папа рымскі, ёсць калегіум кардыналаў, ёсць біскупы ўсяго свету, сабіраюцца на сабор, да, і вырашаюцца гэтыя праблемы Касцёла. І канкрэтна эта сувязь наша з Ватыканам, сувязь з біскупамі, паслухмянасць Касцёлу, аб чым мы таксама разважалі з вами недавно, падчас проповедzi, да? Это великая ласка, которую мы, як христиане-католики, сегодня маем. И тому, мои дорогие христиане, бережите Божий Касцёл, шануйте иерархию Касцёла, потому что это улада перададзена самим Христом. Это не человечий организм, это Божий организм. И все мы являемся детьми Касцёла. А вот гэтыя маленькие детки, это не просто там Катерина, Віктор, альбо іншае імя, якія на сёння падчас хросту атрымаюць, яны маюць сваю некую традыцыю сям'і, там, рода і так далее. Яны сёння становяцца дзецьмі Касцёла, каталіцкага Касцёла. Я таксама у бацькоў буду пытацца, ці хочаце, каб вашыя дзеці прынялі хрост у веры Касцёла, якую толькі што будзеце вызнаваць. Это вера Касцёла. И тому, дорогие бацькі, при гэтай аказіі припоминаю, что вы маеце святы абавязак выхоўваць ваших дзетак у каталіцкай веры, даваць ім прыклад молитвы, любові, павагі да Касцёла, каб яны не раслі потым язычнікамі. Бо бывае так, хрышчаны язычнік, он хрышчоны, але он не ведае, хто ён, як яму жыць, як маліцца і так далее. Тому сённяшняе Евангелие дае нам такую магчымасць яшчэ раз паглядзець на Касцёл, на істокі Касцёла. Езус, паклікаўшы 12, высылае іх падвое і дае ім уладу. І пайшоўшы, яны прапаведвалі пакаянне, выганялі шмат дэманаў, шмат хворых, намашчанне алеем і вылечвалі. Так запісаў святы Марк апостол, сённяшні Евангеліі мы чытаем. І па сённяшні дзень Касцёл Божы гэту місію выконвае. І мы усе з вами з'яўляемся дзецьмі Божага святога апостольскага Касцёла. Аминь.